Усе дзятлікавы пільна сачылі за тым, што рабілася з Васілём і Маняю. Між іх не было чалавека, якога б гэта не трывожыла. У гэтым быў цяпер самы вялікі клопат і самы вялікі неспакой. Ні на адзін дзень не ўціхаў неспакой у Валодзе. Всё, што ён лавіў слыхам, што бачыў, чула вярэдзіла яго, узварушвала важкія, непадсільныя думкі. Як і тады, калі ўпершыню даведаўся, што Васіль хоча жыць з Ганнаю, тайна згаварыўся з ёю, калі пабачыў Маніны слёзы, свет мучыў яго нядобрай, нязменнай нязладнасцю. Гэтая нязладнасць не толькі не прападала з днямі, а яшчэ нібы больш паказвала, якая яна вялікая і моцная. Колькі Валодзя не думаў, усё не выходзіла так, каб усім было добра. Всё ішло да таго, каб жыць утраіх і з Маняю, і з Ганнай. Але цяпер, відаць, ужо было, што калі б і ўзяўся Васіль карміць абедзвюх, дык усё адно нічога б не склеілася. Маня толькі і ведала, што клясці Ганну. Доўга Васіль цярпеў бы, слухаючы век гэту кляцьбу? А то ж, пэўне, кляцьбою адною і не абышлося б. Канешне ж, пры такім жыцці ці адна, ці другая век чаплялася б за косы. Крыку на ўсё сяло было б век, толькі і аставалася б сядзець ды разбараняць ашалелых. Не было ніякага ладу і ў Валодзевых думках і пачуццях. Хоць Васіль быў і вінаваты ва ўсім, хоць ад гэтага Валодзьку было няёмка і сорамна за яго, за тое, што ён і сустракаўся тайна, і згаворваўся тайна кінуць жонку, было Валодзьку разам з тым шкада Васіля. Што не кажы, а Васіль усё ж такі брат. І, хоць бывала, брат гэты не вельмі ласкава абыходзіўся з Валодзькам, а ўсё ж такі не вельмі добра на душы. Калі бачыш, што брат твой сам невясёлы, можна сказаць, няшчасны. Што там не казала Маня, Валодзьку часта шкада было Ганну, якая таксама ж мучылася з паганым сваім карчом і не з радасці ж вялікай хацела к Васілю жыць перайсці. Шкада было і заўсёды чамусьці няёмка і сорамна, хоць Валодзя і сам толкам не ведаў. Чаму? Мабыць, таму, што Ганна ўсё ж чужая жонка, венчаная ў царкве з другім, што бегала к Васілю тайна, хоць Васіль венчаны з другой. Сустракаліся тайна, не па закону цалаваліся, хоць чужыя. З гэтым зноў і зноў улазіла спакуслівая. Всё ж добра было б, каб Ганна перайшла, стала сваячкай, каб сваяком стаў і Хведзька. Яны, праўда, і так амаль ужо сваякі з Хведзькам, калі ўжо ў Васіля з Ганнаю было такое. А ўсё ж такі лепей было б, каб парадніліся са ўсім, па закону. Шкадаваў Валодзька і Маню. Маню дык ён толькі шкадаваў. Што не думае, яна самая няшчасная. Васіля ўсё ж любіць Ганна, і Васіль Ганну таксама любіць. Яны могуць пашкадаваць адно аднаго, а Маня як сірата. Васіль і глядзець на яе не хоча, гаварыць не хоча. Шкада Маню. Ад таго маркота і жаль бяруць, калі бачыш, як яна горбіцца іншы раз пры калысцы. І хочацца неяк суцешыць, каб ёй не было так горка, неяк памагчы ёй. Валодзька не адкручваўся, як раней, калі матка загадвала пазабаўляць малое, якое само чамусьці ляжаць ціха не магло. Калі ў хаце нікога не было, а Алёшка пачынаў гарланіць на ўсю хату, то Валодзька і без чыіх там загадаў падыходзіў да калыскі, забаўляў цігушкаў хлопчыка. Не тое, што кніжку, а і забавы цікавыя свае кідаў, каб супакоіць Алёшку. Іншы раз ён
а гукаў, як матка, і крывіўся смешна. Паказваў рожкі, і калі Маня была ў хаце, калі ёй было не да Алёшкі. Володьку хацелася, каб яна пахваліла яго. Вось які ён, сказала б, добры, як памагае ёй, але яна нібы і не заўважала. І нават Володька здзівіўся, зіркнула неяк нелагодна, быццам і недовольна была, што ён памагае. Знарок падышла да калыскі, адштурхнула яго, стала карміць малога, хоць той і не хацеў есці. А то вось, калі Володька узяў забаўляць Алёшку, раптам кінула паласкаць пялёнкі ў начоўках, ды так злосна рынулася да Володькі, што таго страх узяў. «Чаго лезеш?» Закрычала, аж трасучыся ўся. Вочы яе былі чырвоныя, круглыя, рот шчэрыўся. «Чаго чапаеш?» Володьку здалося, што яна зараз ухопіцца за віхор яму ці ўчэпіцца злымі зубамі. «Я пазабаўляць хацеў». Ён з асцярогі адступіўся ад калыскі, не зводзячы з Мані вачэй. «Пазабаўляць! Ідзі забаўляй сучак па завуголлях!» «Забаўляка! Пазабаўляць хацеў!» Закрычала грозна. «Чтоб не чапаў! Чтоб блізко да яго не падыходзіў!» «Не буду! Я толькі...» Хацеў ён растлумачыць, апраўдваючыся, але яна перарвала. «Што блізко не падступаў! Не буду!» З таго разу Володю было і шкада яе, і боязна. Дзед Дзяніс не кідаўся так, як Володя. Не было ўжо ў дзеда і збянтэжанасці, і абурэння, якія гналі яго з поля першы дзень, калі на дзеда абваліў неспадзяваную навіну Андрэй Руды. Дзед не кіпеў ужо. Быў аж надзіва стрыманы і роўны. Быў ён яшчэ нібы больш строгі і разважны. Худы, касцісты, з важкім чырвоным носам, хадзіў ён у дублёным кажусе і па двары, і пахлявеў жа, нібы не так старэча, з нейкай дужасцю ў хадзе. З асаблівай годнасцю даваў загады найбольш матцы, паводзіў сябе не як якая-небудзь 10-я спіца ў коля, а як першы ў сям'і гаспадар. Матка, беручы яго загады, хоць іншы раз і аглядвалася асцярожліва на Васіля, ківала дзеду згодна, слухалася. Васілю дзед амаль не загадваў, рэдка казаў і заўвагі, але гэта не мяняла значэння. Дзед нібы паказваў, што не хоча звязвацца з гэтым неслухам, і што яму мала клопату, што думае гэтае дзіця. Трэба сказаць, што Васіль, хоць і не бегаў па дзедавых загадах, нічым не пярэчыў, што дзед, праўда, старшы. Не так сабе ўзяў гэта кіраваць усімі. Такое было не першы раз. І раней, калі ў сям'і ці ў гаспадарцы ішло што-небудзь крыва, дзед не глядзеў ціха са свайго сціплага месца ззаду. Дзед выходзіў наперад і браўся за лейцы сам. У такія моманты дзед нібы згадваў, што ён не для таго тут, каб кашляць на печы ды дыміць люлькаю. Бачыў нанава, што ён, а не маладыя стрыкуны гэтыя, самы сталы тут. Адзін сталы і адзін разважны. Момант нібы зваў дзеда взняцца над усімі, весці ўсіх, і дзед адгукаўся на кліч, уздымаўся і вёў іншых. Ці дзіва, што дзед станавіўся такі раздумлівы і паважны, што і хадзіў і дзейнічаў з такой годнасцю. Дзед Дзяніс не таіў, а знарок паказваў, што яму не падабаюцца ні Васілёў учынак, ні непарадак у гаспадарцы ў хаце. Ён амаль не гаварыў пра гэта, не дакараў Васіля словамі. Тое, як недавольны дзед выказваў моўчкі. Нядобра зіркалі маленькія выцвілыя вочы з-пад нейкіх натапыраных кусцістых броваў, густа непрыязна дыміла люлька, і кашаль пры Васілю быў ужо
Не той дабрадушны, як нядаўна, а не лагодны, злы нават. Яшчэ больш пра тое, што думае дзед пра Васілёў учынак, гаварылі сур'ёзнасць і строгасць, з якімі дзед гаспадарыў на двары ў хляве. Всё ж ад гэтага не лягчэла. Маўчанне яшчэ нібы дадавала злога, і з кожным днём усё больш. Дзеду бачылася, што неслух гэты не разумее яго маўчання, заўважаць не хоча. Всё нецярплівей жавалі сухія губы люльку, всё злей калолі вочкі з-пад натапыраных броваў. За розум пара ўжо брацца, не ўтрываў, нядобра павялеў дзед. Голас быў нацяты, відаць было, накіпела дзеду, але ён яшчэ стрымліваў сябе. Васіль на дзедавы словы адно матнуў галавою, як ад назольнага авадня, адвярнуўся нават. Дзед узяў гнеў, загарэўся зразу. Слухаць трэба, слухаць, што кажуць, браць на вум. За розум брацца пара, не дзіця ўжо. Так і дзяцініцца няма чаго. За розум трэба брацца, кінуць глупство, всякая пара, кінуць. Дзед некалькі разоў запар цягнуў дым з люлькі, абурана закашляў, разумны вельмі стаў. Разумнейшы за ўсіх, болі багато ўзяў сабе. Як жарабя, што на выган вырвалася, всё яму ніпачом, заявіў цвёрда, разбалуваўся. Дзеда ўжо не стрымаць было. Хоць Васіль словам не запярэчыў, слухаў цярпліва, дзед доўга не ўціхаў, кіпеў яшчэ. І потым, калі Васіль асцярожна сышоў, ледь не цэлы дзень у хаце на двары шумеў, бурчаў сам сабе. Нагаварыў злога дачцэ, Васілёвай матцы, якая трапіла на вочы. Не пашкадаваў Маню. Насеў так, нібы з-за яе ўсё выйшла. Больш за ўсіх кідалася матка. Яна не кіпела гневам, як дзед. Яна адно бедавала, ціха, турботліва. Усіх ірвалася супакоіць, улагодзіць, прымірыць, ірвалася ўвесці мір у хату. Асабліва старалася дагадзіць яна Мані, з якой абыходзілася так ласкава, нібы хацела адплаціць за ўсё гора, якое даў яе сын. З твару яе не сыходзіла вінаватасць, чулая, добрая вінаватасць. Матка нібы прасіла быць незласлівай, дараваць. Калі Васіля не было блізка, матка штодня уводзіла ў галаву нявестку, чаго ў сям'і не бывае. Усяго пабачыць даводзіцца. Я то толькі збоку здаецца, што ў другіх ціхо ды гладко. Штодня цярпліва, неадступна угаворвала, каб тая, не дай Бог, не рабіла глупства, праз якое век будзе каяцца, не ішла да сваіх. Каб не забывала пра тое, як будзе потым дзіцяці без бацькі. Каб не рабіла няшчасным сіратою. Бяда была з ёй з Васілём. З Васілём яна не ведала, што рабіць, як падступіцца да яго. Іншы раз яна завіхалася каля яго, спрабавала ўлагодзіць, змякчыць яго, але Васіль нібы не заўважаў яе. Ці недавольны адыходзіў. Ёй балела ад таго, што бачыла. Ён не хіліўся ні да кога. Ён цураўся ўсіх, не толькі Мані. Все, і дзед, і яна, і Володька, былі яму нібы чужыя. Сярод сваіх ён жыў асобна, адзін, сам з сабою, і блізка не падпускаў нікога да сябе, і яе разам з іншымі. Яе, дык, здавалася, горш за іншых цураўся. Толькі можна было здагадвацца, што робіцца ў душы яго. Ад гэтых здагадак, ад невядомасці матчыны грудзі яшчэ болей ціснула скруха.
Балела асабліва таму, што ведала ж. Не такі ён каменны, як мог бы падумаць хто-небудзь іншы. Бачыла сумны, разгублены ён, сам не ведае, як з бяды выбрацца. Бачыла, што трэба яму і лагоды, і парады, а ніякай падмогі не дапускаў. Калі яны ўвайшлі ў гумно, Васіль азірнуўся. Ён глядзеў на іх толькі момант, амаль адразу адвярнуўся, стаў зноў зграбаць памалочаную салому, кідаць у застаронак. Матка і дзед моўчкі стаялі ў дзвярах, чакалі. Згробшы салому, Васіль пастаяў трохі, тварам да застаронка, у зрэбных сподніках і зрэбнай сарочцы, за сцюкамі ў расчухранай чупрыня. Сарочка каля пахі разлезлася, і ў дзірку была відаць жаўтаватая паска голага. Ён трохі гарбаціўся, не то думаў пра нешта, не то чакаў, што яны скажуць. Яны маўчалі. Ён зноў азірнуўся. Па тым, як ён з-пад лба уважліва, дапытліва глядзеў, было відаць, ён здагадаўся, што яны прыйшлі не так сабе. Але яны не сказалі нічога. Зноў стаялі моўчкі. Дзед у кажусе, у кучомцы, строгі, з тварам рашучым, важным. Маці ў каптане, як бы спалоханая, вінаватая, з апушчанымі зморана рукамі. Яна трывожна сачыла за кожным Васілёвым рухам. Васіль стаяў, схіліўшы галаву, схаваўшы вочы, хмурны, насцярожаны. Было чуваць, як пад страхою зацята верашчаць, пра нешта спрачаюцца вераб'і. Як недзе цупае цэп, як крычаць, гуляючы дзеці. Дзед пакашляў, пачаў першы. Па абавязку старэйшага. Дык што ж ето будзе? Васіль варухнуўся, зіркнуў іх бок, не сказаў нічога. Дзед памаўчаў зноў, пайшоў далей. Як жыць будзеш? Васіль зноў варухнуўся, не падняў вачэй. Так і буду. Дзед пачакаў трохі. Як я то? Так. А так? Дзедавы вочкі пад натапыранымі брывамі павастрэлі. Дзятліха спалохана зірнула на старога, молячы маўчаць. Ён недавольна, нязгодна адвёў вочкі, але стрымаў сябе. Сох саўсім, лагодна пашкадавала матка. У Васілёвым твары смыкнулася нешта кволае, сумнае. Яна пасмялела. Чтоб на сухоты не пайшло. Ён не зірнуў на яе. Але матка заўважыла, слухае. З трудных думак можа пайсці. Трудныя думкі да ўсяго давесці могуць. Раптам зноў пабачыла пасачку голага пад пахаю, пабачыла малым няшчасным, зайшлася такім жалем, што перахапіла горла. Всёй душой раптам падалася да яго і тады сказала самае цяжкае, самае важнае: не думай нічога. Кінь пра яе. Не думай. Лагодна, аддаўшыся ўся парыву і надзеі, што напоўніла нецярплівасцю і дужасцю, загаварыла: не думай. Ні да чаго ўсё ето. Сухоты толькі адны, а толку ніякаго. Ето толькі здаецца так, што добра, што лепей будзе. Толькі так здаецца. Лепей не будзе. І так жа добра. І гаспадарка такая, і зямля, і хвата свая, і сынок які. Глядзець толькі ды радувацца, як яно ручкамі ды ножкамі перабірае, як яно гулькае нешта, як яно смяецца бацьку свайму. То ж і не агледзішся, як ён падрасце, пабяжыць сваімі нагамі. Як вырасце бацьку па плечы, цешачы век свайго радзіцеля,
хвалячы век Бога за такога радзіцеля, што выкарміў, вырасціў яго на радасць. Што ж такі хорошы хлопец расце, красивы ды дужы, чысты бацько. А здаровы, а сілак будзе не інакш. І Маня, слова не скажу, уже за тое, што прынесла, дзякуваць, ды дзякуваць, ды за такога хлопца, што падарыла. Заўважыла нядобрае ў сынавым твары, баючыся, што вось-вось пераб'е, загаварыла яшчэ гарачэй. Канешне, мона пагляд не вельмі, дык ці ж жонка на тое, чтоб глядзець на яе? У другой є на што паглядзець, дык толку з таго пагляду. Калі яна ні ў хату нічого, ні ў жызні нічого, а то бывае і так, адным вокам на цябе, а другім на другого. Ці пражывеш, а сына не дажывешся, без патомства, без радасці пакіне. Сяляк будь можа. Там усё віламі па вадзе пісано. І так будь можа. Бачыла, ледь намякаць стала на Ганну, насцярожыўся зноў. Слухаў нецярпліва, вочы ўжо не таропіліся ўніз, бегалі недзе па-за-старонку, не знаходзілі прыпынку, чула, надокучаць стала яму. Загаварыла карацей. І тое забываць не трэба. Маня не пабегла к другому. Бацькам наперакор сказала: пайду. Беднасці не пабаялася. А тая? Дзядліха з-за гневу ўжо траціла разважнасць. Тая, як быў не жанаты ды бедны, дык прызнаць не хацела, адвярнулася, да харча пабегла, лепшых знайшла, а як пабагацеў ды хату паставіў, абжыўся, дык і сам добры стаў. Вазьмі ўжо яе, яна ўжо пойдзе на гатовенькае. Васіль так зірнуў на яе, што яна замерла. Апаўшы раптам духам, зразумела, што зачапіла тое, чаго не трэба было чапаць. Бачыла ўжо, што ён напружыўся ўвесь. Шыя ўжо не гнецца, пачырванела, жылы напяліся, плечы неспакойна варушацца пад сарочкай, слухаць яе не хоча, двума словамі сапсавала ўсё. Асцярожна паспрабавала паправіцца. Я нічога, і проціў яе, і яна, канешне, нічого не скажаш, і ёй не соладка, і калі на тое, дак і не па ахвоце сваёй яна, мачыха, ўсё, зноў жа, хто не хоча добра сабе, не са зла яна, апяклася яна, хто ж, кажа, проціў яе, яна няшчасная. Матка перавяла дыханне. Як бы набіралася дужасці, асцярожна павяла далей, не зводзячы ўжо з яго вачэй. Толькі ж, сынок, позна ўжо. Ён не зазлаваў, перамаўчаў ёй. Дзятліха пачула, што гэта дайшло. Яшчэ лагодней дадала. Што было, тое было. Няхай шкада, а не вернеш. Позно. Нібы пазвала на помач старога. Цяпер трэба за розум брацца. Дзед праўду кажа. На людзей глядзець сорамно, прамовіў настроены нелагодна дзед. Васіль, гатовы ўжо мірна кончыць гэту надакучлівую гаворку, загарэўся зноў. Дак вы не глядзіце? Як я то не глядзець? Дзедава барада абурана заварушылася. Па ўсіх дварах тым часам толькі і плятуць. Няхай плятуць, у каго іх языкі свярбяць. Праходу няма. Ат! Васіль варухнуўся так, быццам паказваў, слухаць няма чаго. Разумны вельмі стаў, закрычаў раптам дзед. Слухаць нікога ўжо не хоча. Все яму ніпачом. Не хадзіце, не глядзіце, не слухайце, што плятуць, волі багато бярэш.
Хопіць уже гайсаць. Не хлопец уже, не жарабя. Жыць трэба уже, як людзі. От бо! Не вытрываў Васіль. Не апранаючыся, выскачыў з гумна, на прыгуменне азірнуўся, куды падацца, матка кінулася за ім. Васілько! Але ён адкаснуўся ад яе, падаўся за гумны. Васілько, світу вазьмі! Ён затрымаўся, нягледзячы на яе, ўзяў світу, люта ўсадзіў рукі ў рукавы, не зашпільваючыся, намерыўся ісці. Яна выскачыла наперад. Вярнуўся б мо! Яна нясмела зазірнула ў вочы яму. Чаго ты пойдзеш немаведама куды? Вярніся! Ён адводзіў хмурны невідушчы позірк. Не зліся. Мо што і не так, дак не зліся. Не са зла мы табе. З добра ж. І на дзеда не зліся, і ён з добра. Васіль нецярпліва крануўся. Яна ўжо не затрымлівала яго, бачыла. Ні да чаго гаварыць яму. Не паслухаецца. Толькі болесна глядзела ўслед вачыма поўнымі жалю і трывогі, каб не ўчыніў чаго паганага з сабой. Худая, высушаная надмернай працай і рознымі турботамі, з тварам, на якім пад шэрай у глыбокіх маршчынах скурай выпіналася выразна кожная костка, шчокі, нос, падбародак, стаяла яна пад халодным ветрам і не чула нічога. Вецер рэзаў вочы, яна прыплюшчвала іх, але не заплюшчвала зусім, не адварочвалася, глядзела ўсё ўслед. З трывогай, што не аціхала, чакала як надзеі на радасць, што азірнецца. Ён ішоў, падаўшыся ўперад, амаль не махаючы рукамі, ішоў без якой-небудзь сцежкі, па куп'і на прасткі да чорнага алешніку. Рушыў дзіўна проста, як бы ведаў куды. Раз другі спатыкнуўся аб купіны, няспрытна ступаў у ямкі, але рушыў і рушыў к алешніку. Ён так і не зашпіліў світы, і вецер раскідаў полы яе, але ён і на гэта не зважаў. Рушыў нібы сляпы, нібы п'яны. І так і не азірнуўся. Яна глядзела ўслед, калі ён ужо схаваўся ў алешніку. Падумала з дакорам сабе, што дарэмна ўсё ж не затрымала, не вярнула, каб не ўчыніў чаго паганага. Васіль не заўважыў, як дайшоў да алешніку, як пайшоў між чэзлых голых недаросткаў. Не са зла, з добра, не адступала злосная, улезуць, развярэдзяць душу, дык з добра. Пераядзяць чалавеку душу, ды маўчы, дзякуй, што і яны яшчэ разам з чужымі. Мала таго, што чужыя, дак і свае так жа. Ён згадаў дзедава, перад людзьмі сорамно. І злосць пайшла на дзеда. Сорамно. Дак не, канешне, глядзець. Да і не ты рабіў, дак і не саромейся за некаго. Сорамно яму. І крычыць яшчэ, як на дзіця якое. Як усе адно розуму свайго ў мяне няма. Маня, слова не скажаш, слова не скажаш паганага. Ой, загадаў ён матчыны. Не тое, што каторая, ні ў хату нічога, ні ў жытні нічога. Найшла раўняць каго, Маню і Ганну, ды яшчэ так, што Ганну як дзёгцем замарала. Сама знае, што няправда, а кажа, вер ёй, апяклася. У том-то і бяда, што апяклася і няшчасная. Дык нашто ж нагаварваць на яе? Што было, тое было. Няхай шкода, шкода. А не вернь. Ой, зноў нібы пачуў ён. І зноў зазлаваў на матку, на дзеда. Лёгко вам ето казаць. Всё вам лёгко. Вы толькі ўмееце, што
вярэдзіць душу, а самі знаць не знаеце, як яно чалавеку. Чалавеку было горка. І ад таго брала яго злосць на тых, якія нібы не хацелі разумець гэтага, а лезлі папракаць, вучыць. Як бы ён не ведаў таго, што малым дзецям вядома, як бы яму самому не было шкада, што Алёша стане без бацькавічам, што гараваць будзе, можа, всё жыццё між чужых, якія папікаць будуць, ды знушчацца. Як бы з адных думак гэтых у яго на душу не балела так, што не мог ужо думаць пра іншае роўна. Як бы самому яму не шкода было Канчака, як бы не шкада было хаты, зямелькі, што ля цагельні, не шкода добра свайго, якому столькі аддаў сілы сваёй, і з якім былі ўсе надзеі. Дык не ж улезуць у душу ды пачнуць вярэдзіць тое, да чаго і самому дакрануцца моташна. Ды яшчэ сарамаціць пачынаюць. На вуліцу паказацца не можна. Пад нагамі яго раптам чвякнула. Ён пачуў, як ногі ўпаўзаюць у мякка, і стаў. Упершыню заўважыў, куды зайшоў, што навокал. Пачыналася мокрае балота, парослае алешынамі, крушынамі, лазою куп'істая дрыгва. З усіх бакоў аднастайна паныла абступалі голыя, хмурныя дрэвы, наперадзе яны раслі радзей, алешнік свяціўся, і між іржавай травы чорна, быццам дзёгаць, значыліся лапіны балотнай вады. Ён пачуў, як анучы працінае вада, і падаўся назад. Ён цяпер бачыў рудую траву, пасохлае бадылле балотных раслін, глядзеў, як абыходзіць дрэвы, кусты, чуў, як хлюпаюць вадой лапці, як мокрыя анучы сціскаюць ногі. Выкруціць трэба, прайшло ў галаве звыклае, але ён не стаў, рушыў і рушыў, як бы яго гналі. Нажа не ўзяў. Мятлу трэба б зрабіць, падумаў ён, заўважыўшы бярозку, падумаў і адразу забыў. Гавораць у сяле. Няхай гавораць, толькі і бяды з тыя гаворкі. Тут свету не відно, не знаеш, як разарвацца, ім адно гавораць. Узяў амаль адчай. Да куль жа яно ўсё ето будзе, што круцішся на адным месцы, што ніяк не набярэш цвёрдасці, чтоб павярнуць ці сюды, ці туды, што прашыць цвёрда, і чтоб не аглядувацца, чтоб не шкада было ці таго, ці другого. Калі ж ето стане жыць так, што на душы лёгка. Ужо на ўзлесе, калі за дрэваў завіднеліся платы, гумны, хаты, ён спыніўся. Не толькі ісці, а і глядзець не хацелася яму на курані цяпер. Ён і не глядзеў на іх. Стаяў, вадзіў, як лось, што трапіў за гароджу, сумотнымі вачыма. Не ведаў, куды падацца. Блізка аказаўся ўчарнелы пянёк. Васіль сеў, пачаў хапатліва, нібы радуючыся, што знайшоў клопат, развязваць аборы, раскручваць анучы. Разуўшы адну нагу, краем палы світкі выцер на суха гарачыя пальцы, пятку, расцёр, сагрэў всю нагу, дакуль намокла, выкруціў анучу, старанна абуўся. Разуў другую нагу, абуўся. Ён борздаў стаў, от адно зрабіў, што зараз поле паглядзець. Як там яно? Нагадаў сабе. Ужо намерыўшыся ісці, павёў позіркам па гумнах, хатах, спыніўся на сваім гумне. У грудях заныла. Ганна.
Уміг пачуў пах саломы, яе плячо, яе адданы шэпт: «Адзін ты ў мяне, адзін быў і адзін цяпер». Вочы знайшлі той плот, каля якога пабачыліся апошні раз. Не жыць жа век не любячы. Ён павёў вачыма туды, дзе яна цяпер пакутавала, нахмурыўся, адарваў позірк. Як без яе аднаму? Думаў ён, ідучы ўзлессем к полю. Канешне, без добра свайго не чалавек. Канешне, гаспадарка е то гаспадарка, аснова, е аснова і тые. Берагці ўсё, канешне, трэба. І коня, і хлявок, і хату, і землю нашаму брату-гаротніку нялёгко. Это наживается. Да, распетрить можно в мент, а нажить попопяться, жилы подорвать трэба, это правда. Але что ж это за жыццё? Калі не радасць у хаце, калі не бачачы Ганну, як не жывеш, все одно, что не жывеш, і робіш, і глядзіш все, что трэба, як не жывеш. Ды і яна, як адна будзе, з гэтым дурным карчом, якому яна папалася на бяду сваю. Калі ён, Васіль, можна сказаць, адна надзея яе, як жа ён адну кіне яе ў бядзе? Каб яна гаравала век? Поле было голае, панылае, як і ўсё ў гэты ветраны дзень, калі сонца і не праглядвала з-за нізкіх, даўкіх хмар. На шэрай, бруднай аднастайнасці вылучаліся адно лапінкі руні, на якія ён паглядваў праз завалоку думак, мелькам, без цікавасці адзначаючы, як і яна ідзе ў другіх. Было клопатна і хораша, калі ўбачыў сваю паласу, яна ўся зелянела. Кволыя сцяблінкі, калі стаў перад паласою, заварушыліся, нібы віталі яго, радаваліся яму. Ён, шастаючы лапцямі па чэзлай траве, пайшоў мяжою ўздоўж паласы з цікаўнасцю, трывогай і радасцю, узіраючыся ўрунь. Не, зямля гэта і цяпер не падманула. Рунь была ўсюды дружная, моцная, ні аднаго зярняці, пэўна, не прапала. Это расце, свяцілася ў ім. Звыкла з асцярожлівасцю, каб не ўракнуць. Стрымаўся. Як Бог дасць снегу ды марозу і вясну добрую, дак уродзіць нешта, будзе жыто. Толькі Бог даў снегу ды вясну ды лето добрае. Чтоб не вымерзло, не вымакло, не высохло, не дай Божа. Як бы помоліўся ён. А зямля, болей бы такой зямлі, всю такую зямлю. Недарэмна стары лясун жыліўся так, было чаго шкадаваць. А ўсё ж таки не ўбярог, аж плакаў, як аддаваў, а ўсё ж таки аддаў. Добрая, ды адно мало, каб шчэ хоць столькі. Прыйшоў на памяць той незабыты перамер, калі біўся з Еўхімам. Адрезалі б тады тут ля цагельні, а жыла даўняя бяда. Дык удзялілі кавалак, скруціў корч хітры. У лес, казалі, ў душу самога упаўнаважана, у лес такі, пэўне, бо вельмі ж ужо абрэзалі выгадно. І Міканор, справядлівы такі, перарабіць не мог. Маладзец сіротавец, а з карчом не справіўся. Нічога, шчэ можа справяцца. Он як за кулакоў взяліся, тот-то дрыжыць стары хітрон, лістам стеляцца, толькі цяпер не выкруціцца. Не выкруціцца, падумаў з уцехай. От бы тады прырэзалі б
ад іхняй карчоўскай. Блізко ж совсем. Мог бы отдать всю тую, что под Михалевым. Возьмите, скажу, всю тую, отдайте тут, чтоб, маўляў, в адным месцы, чтоб зручно было. Аге, дадуць табе, побачиш, як свае вушы. Дадуць, не дадуць, а попробовать, конечно, трэба. Згадалася апошняя гаворка з Міканорам про калгас. Капаешся ў гразі, добра свайго бачыць не хочаш. Добро. А бачым, якое то яшчэ добро. Придумали, отдай все свое, поменяй на чужое, отдай свое поле, где кожную стяблинку, здаецца, сагрэў быў сам. Ішоў бы ад адной до другой, ды хукаў бы, каб не мерзла. Отдай чужому, якому на яго напляваць. І сам не рабі немаведама на каго, немаведама за што. Ідзіце, як вам так хочацца, а мы як-небудзь і так проживем. Ды побачым, хто ще лепей. Отдай поле, Абагуль, отдай поле, это все одно, что отдай душу. Попробуй, оторви душу, як бы казаў ён Міканору. Потом кинул говорить ему. Обобегши позерком полосу, подумал уже сам себе. Вся сила человека в земли. І сіла вся, і радасць. Няма зямлі, няма лічы і чалавека. Ганна зноў варвалася ў яго думкі. Ён мімаволі стаў. Нібы зачапіўся за штосьці. Ну от, зноў жыло знаёмае, нязбытнае. Зноў, як спутаны. Дакуль жа то будзе? З вінаватасцю перад Ганнай взяла злосць. Не хацела тады, як можна было. За карчом пагналася. Цяпер думай тут. А што я думаю, што? Калі нічога прыдумаць не можна. Не можна уже. Ён растрывожана павёў вачыма па полі. Яно, здавалася, глядзела, чакала, спадзявалася. Тысячамі сваіх сцяблінак, што варушыліся, хваляваліся, як жывыя. І раптам ён адчуў, як нязбытны цяжар спадае. Як вяртаюцца даўно нязнаныя дужасць і яснасць. Поля, бяда яго і радасць. Яго сіла і надзея яго. Быў ён з імі і астанецца з імі. З імі толькі і жыць яму. Не кіне ён ніколі поле гэтае, якім не нацешыўся, хату, в якой не жыў яшчэ, не кіне, каб і хацеў. Не можа кінуць. Як не можа сам сябе загубіць. Ганна згадалася зноў, але так, як бы разышліся ўжо. Разышліся, ведаючы, што сустрэцца ўжо не давядзецца. Взяла маркота жаль аб страчаным назаўсёды. Не суджано. Нібы сказаў ён сабе, суцяшаючы. Не судзілася тады, дык цяпер няма чаго думаць, кончылася. Пра дзело трэба думаць, пра гаспадарку. Ідучы зноў мяжою, чапляючыся лапцямі за чэзлае бадылле, тлумачыў сабе, мабуть, так уже век, што не можна, чтоб усе было аднаму, што трэба нечым паступацца. Дык і трэба паступіцца. Не малы, не стрыкун, хваціць уже балувацца, мала што да ўпадобы, прайшла пара,
Пра дзело думаць трэба. Цераз палосы спожнюю, цераз узараныя, цераз межы ён падаўся к узлессю бліжэй да сяла, зрэзаў вялікі кут, той жа хуткай дужай хадою з болаткам, поплавам амаль напрасткі пайшоў к загуменню, абмінуўшы сяло, выйшаў к свайму гумну. Да самых поцемкаў, не аддыхваючыся, цупаў і цупаў цэпам. Ужо ў цемры зачыніў вароты гумна, але не пайшоў вячэраць. Доўга гаспадарыў у хляве, цешыўся канём. Усхапіўся зноў на золаку. Яшчэ і не ўднела добра, з сякерай кінуўся к новай хаце. Лёгка адкінуў ад другіх адну калоду, уладзіў, каб не круцілася, замахаў сякерай. Матка ледзь адарвала, каб паснедаў. Да паўдня часаў, дрэва аж звінела пад сякерай, а пасля полудня ўхапіўся зноў за цэп. І цэп бегаў спрытна, ахвотна, не стамляючыся. Як перамяніўся чалавек. Ганне ніяк не ўдавалася пабачыцца з Васілём. Некалькі разоў праходзіла яна па загуменні паўз яго селішча, чакала, але яго не было. Не было Васіля і на тых вячорках, куды хадзіла яна з Кудзеляю. Як надзеі на радасць узарадавалася Ганна чутцы, што прыехала кіно. Кіно было ўжо ў Куранях 2 разы, але першы раз Ганна даношвала дзіця перад родамі, а другі малое было на руках. Толькі з людскіх гаворак ведала яна, якое гэта дзіва кіно. Вельмі вялікая ахвота была некалі пасля тых людскіх гаворак пабачыць кіно, але цяпер кіно прывабіла Ганну не так само сабою, як тым, што на яго сыдзецца многа людзей, а жыла, нецярпліва забруілася надзея, будзе, мабыць, і Васіль, хоць бы здалёк пабачыць, вачыма перамовіцца. Яўхім яшчэ пад вечар падаўся кудысьці. Можна не баяцца, што прычэпіцца, затрымаць захоча. Ледь накарміла жывёлу, хапаючыся, каб хоць не вярнуўся не ў час, апранула каптан і стрыманай хадою ступіла на ганак. Выткнуўся бы знарок стары, прасіпеў нядобра: «Куды я то?» «От пайду пагляджу», як адмахнулася ад яго. Чула спіною, што глядзіць услед, але не азірнулася, ішла цвёрда, упэўнена. Кіно павінны былі паказваць у Пракопавай хаце, адной з большых куранёўскіх хат. На Гразкай вуліцы каля хаты на двары ў поцемках і ў белым аж рэзала вочы святле, што ішло з вокон, тоўпіліся, варушыліся, здалося, ўсе курані. Амаль адразу яе ўзрадавана гукнулі, яна азірнулася. Ёй усміхаўся Сцяпан. «Хадзем разам», — сказаў ён весела. «Можна разам», — не ўзрадавалася яна. «За мной ідзі». Было многа не толькі моладзі, але і старых, асабліва мужчын. У двары прыйшлося проста прабірацца між чародак людзей. Сярод дарослых усюды шнырылі малыя, гула гамонкаў, скідваўся смех, вясёлыя воклічы. Як на вяселлі якім, ці ў царкве на вялікі дзень, падумала Ганна таксама, поўнячыся весялосцю. «О, тут є такая машынка, якая ток электрычны дае», — цешыўся, казаў Сцяпан. «Круціць яе трэба, чтоб электрычнасць дала». Ён засмяяўся. «Глядзі, сколькі ахвотнікаў пакруціць, а папасці ў кіно бясплатно». Калі Сцяпан і Ганна ўціснуліся ў сенцы, яна аж радасна прыжмурылася. Да таго ж светла. Такой яснасці і ўдзень у сенцах не бывае. Зірнула з павагай на лямпачку, што зырчала над расчыненымі дзвярыма ў хату. Ужо затым заўважыла яна поблізу ў сенцах дзіўную машыну з кругамі ўгары, пра якую Сцяпан сказаў, што гэта і ёсць кінаапарат. Галоўны апарат, які паказвае ўсё. Усё ідзе адсюль, ад гэтага апарата. Яго дасведчанасць давала цяпер як бы перавагу, і ён трымаўся з Ганнай вальней, смялей, чым заўсёды,
і не таіў шчасця. Яна ўпершыню бачыла яго вясёлым з тых дзён, як ён вярнуўся з няўдалых уцёкаў у камуну. Анна ведала, што ён цяжка перажываў сваё выключэнне з камуны. Кулацкі сын, ведала, што толькі слёзы яго маткі прымусілі яго зноў вярнуцца з непэўнага прыпынку, ужо ў Юравічах дадому. Яна здзівілася, калі ўбачыла ўпершыню, як ён пасталеў за які-небудзь месяц. Век маўклівы, унураны, нейкі нязнана важкі, павольны, штосьці ў ім нібы раптам згарэла, патухла, і вось дзіва, зноў запалілася. Ён, аказваецца, мог быць і цяпер вясёлы, давольны. Каля апарата корпаўся штосьці папраўляючы, гладкі, здалося, вясёлы незнаёмы хлопец з русявымі, зачэсанымі назад валасамі. Тут жа быў і Андрэй Руды. Важна заглядваў туды, што і хлопец пытаўся ў яго. Каб увайсці ў хату, трэба было купіць білет, якія прадавалі на століку перад дзвярыма. Сцяпан толькі ўзяў квіткі, пазваў Ганну ў хату, калі побач раптам выпнуўся расчырванелы, з вачмі, што прасілі і малілі, Хведька. І мяне. Яго прапусцілі з імі. Хведька ішоў, туліўся да Ганны, анямелы ад шчасця, ад белага святла. Але праз хвіліну пасля таго, як Ганна і Сцяпан умасціліся на ўслоне, рудаватага Хведька чубка, як і не было побач, знік недзе сярод сваіх равеснікаў, што круціліся дурэлі на падлозе наперадзе каля самага белага палатна. Ганна агледзелася. У хаце было ўжо багата людзей, трохі іх сядзела на ўслонах, на ложку, другія, большасць, уладзіліся проста на падлозе, блізка, трохі ззаду гаманілі грыбкі і сарока, далей каля акна ў купцы дзяўчат тулілася Хадоська, Пракоп Лясун, як гаспадар, уладзіўся з выгодамі, на прыпеку, жонкай, са старэйшымі сынам і дачкою, малодшыя дурэлі пішчалі на печы. «Курыць не можна», — сказаў Міканор, як загад. «Чаму я то?» — недовольно прамовіў ляснік Міця. «Загарэцца можа». Сцяпан усё з той жа пасмялеласцю, радасцю стаў адразу расказваць, як недзе за Прыпяццю запаліўся апарат ад адной іскрачкі. Хата згарэла ў момант, бы карабок запалак. Ганна ківала яму галавою, паказвала, што слухае, а сама была поўна адною думкаю. Васіля няма. Стараючыся не паказваць таго, яна нецярпліва лавіла галасы ў тым баку, дзе былі дзверы, адкуль уваходзілі, разы два не вытрымлівала, азіралася, глянуўшы апошні раз на дзверы, яна неспадзеўкі ўбачыла Яўхіма. Не ўседзеў дома, прыпёрся ўслед. Гэта было і як знак сваёй сілы, улады над ім, але ўцехі ні на міг не пачула яна. Ён не падаў знаку, што бачыць яе, сеў наводдаль з мужикамі. Цяпер увага Ганны стала як бы дваіцца. Прыслухоўвалася, чакала Васіля, і разам з тым увесь час непрыхільна помніла: Яўхім тут. Ужо не Міканор, а Пракоп з Прыпека грозна прагуркатаў, што курыць не можна. Але хтосьці з дзядзькоў усё ж потай курыў. Дым ад тытуню быў добра чуцён між пахаў поту, лазы з лапцяў, балотнай гразі, старых світ, якія поўнілі хату. Сцяпан з папрокам загаварыў: «Да чаго ж несвядомыя ў нас людзі, як малыя?» Мусіць, за гэтай гаворкі Ганна не адразу заўважыла, калі ўвайшоў Васіль. Яна ўбачыла яго тады, як ён ужо стаў непадалёк са сваёю маняю, шукаючы на падлозе вольнага і зручнага месца. Ён Ганну тады яшчэ не бачыў. Але Васіль, здаецца, пачуў на сабе яе позірк, няцямна азірнуўся. На момант іх вочы сустрэліся. І гэты момант так многа сказаў Ганне. Тое, што яна адкрыла,
не ўсцешыла. Васіль адразу занепакоіўся нядобра, хутчэй адвярнуўся. У гэты час асабліва чулая яна зразумела ўсё. Не хоча і глядзець. Перадумаў. Кончано. У грудях яе стала раптам тужліва, пуста. Перадумаў. Ну і няхай. Перадумаў. Паспрабавала супакоіць сябе яна. Канешне, павінен быў перадумаць. Жонка ў яго і малое. І сама яна, Ганна, хіба ж вольная? Яна хваліла як бы з палёгкай. І добра, што так. Не вярэдзіць душу абы чаго. Але туга не адыходзіла. Ганна чула, разумела, яшчэ адна ўцеха, надзея яе прапала. У момант раптам не стала таго, чым цешылася, аб чым днямі і начамі трызніла, марыла, да чаго рвалася душою. З гэтым так цяжка было згадзіцца, што яна ухапілася зноў за мару сваю, не паверыла таму, што так добра ўбачыла. Не, не перадумаў. Е то так здалося толькі. Я то ён толькі перад людзьмі так. Кеб не плялі лішняго. Туга, трывога ўсё ж не ападалі. Ганна чула душою адно, адумаўся, адступіцца рашыў. Ёй зрабілася так прыкра. Быццам яна знарок сама сябе ашукала. Напляла, настроіла сабе, Бог ведае чаго, дурніца, сама напляла і сама паверыла. Яна зноў адчула сябе адзінокай, чужой, сярод чужых. Нявесела было цяпер слухаць бесклапотны са смехам гоман людзей, падумала горка. Трэба было перціся сюды. Сядзела б лепей дома. З гэтым настроем яна амаль не слухала, што казаў Міканор, які выйшаў к сталу. Знайшоў, калі ўгаворваць, каб уступалі ў калгас. Самы час людзям думаць пра гэта. Нарэшце пачуў, што попусту гаворка, перастаў лезці ў душу людзям. Абыякова глядзела, як пад усхваляваныя воклічы дзяцей і покрыкі дарослых, якія загадвалі сціхнуць, на палатне заварушыўся, нібы уладжваючыся ямчэй белы квадрат. Ён то лез на столь, то апаўзаў так, што на палатне тырчалі нечыя неслухмяныя віхры, чарнелі шапкі, нават галовы. Гэтыя абрысы весялілі таго-сяго, асабліва малых, якія адзін за адным сталі высоўваць рукі, паказваць чорцікаў, дулі. Яны ўраз апалі, калі Андрэй Руды ад апарата пагразіўся: «Чтоб селі ў мент, а не дак выганю ўсіх!» Белы квадрат пакоўзаўся, супакоіўся, стаў. Амаль адразу, калі святло ў хаце пагасла, белае акно на сцяне паявілася зноў ужо ярчэйшае, і ў цікаўнай цішыні ззаду ад дзвярэй пачулася стракатанне. У белым акне задрыжалі, заскакалі, як бы ў поліцы, нейкія плямы, пісягі, нібы жывыя, выскачылі літары. «Абрэк-заур», прачытаў голас Сцяпан. Яна не зразумела нічога з гэтых слоў, ды і не дабівалася зразумець. Праз бяду сваю Ганна без якога-небудзь захаплення, зусім інакш, як усе, што аж нямелі, зачараваныя, глядзела на дзівы, што паяўляліся, мяняліся і мяняліся ў белым дрыготкім акне. То лезла крыва,
потач зямля з камянямі, пра якую Сцяпан казаў горы, то ляпіліся адна на адной дзіўныя хаты, без стрэх, то імчаў на чорным жарабцы адчайны чорны чалавек у вялікай кучомцы. Ён так грозна ляцеў са сцяны, што наперадзе нехта закрычаў ад страху. Да і Ганне было не вельмі добра. Всё здавалася выскачыць са сцяны з акна, паляціць на жарабцы па людскіх плячах ды галовах. Непрыкметна спакваля туга ціхла, але зусім не забывалася. Всё ж бачыла ўжо наперадзе няхай дзіўнага, але чалавека, жывога нібы і знаёмага, і чым больш уведвала пра яго, тым больш цікавіў ён, больш спачувала яму. Цікавасць і трывога аб ім дзіўна спляталіся з тугой аб сваёй бядзе, з тугой пра нейкае нязнанае і заваблівае жыццё в нязнаных дзівосных кутках, куды каб магла паляцела б з радасцю ад бяды, ад няпраўды, ад няўдачы сваёй. З гэтым неспакоем сядзела яна, і калі акно наперадзе зноў чыста забялела, і запалілася ў хаце святло. Мара туга паляцець, уцячы кудысьці, яшчэ пабольшала, запаліла. Калі згадала Васілёў позірк, зноў вярнулася душою да таго, што з гэтага позірку зразумела. Яна, аднак, пастаралася адагнаць тугу сваю, стала прыглядацца, прыслухоўвацца да таго, што дзеялася вакол. Было відаць, багата хто быў як бы аглушан бачаны, не мог ачомацца. «Ядры яго маць!» — выказаў захапленне зайчык. «Зямля ў небо лезе!» «Які чорны, такі праворны!» — заявила сорока. «Цыган чисто! Солому со стрэх нібыто скормили. Ни одной страхи!» Андрей Руды попрокнул за темноту людскую. «Кавказ! Следовательно, и горы, и кавказцы черные, и хаты такие. Сакля называется. Объект им неоднократно писал Михаил Юрьевич Лермонтов. Горы, небось, не меньше, як у Юровичах. Поравнял, таскать. Воробья с бугаем. На 10 верстов гору пряца. Хребет. На 10. Броши. Як усе одну меру хто. Навукой доказано. От отчаянны, детки. Я ты, ну, что на кони. Зноў плёў захапленнем зайчык. Отчаянны, і коннік нічога. Ох, мне б такого. А у мент бы у Юровича заскочыў. Так я то ўсё. Не то здзівілася, не то просто запыталася Грыбчыха. Ці шчэ што пакажуць? Шчэ будзе, супакоіў Сцяпан. Самае цікавае. Людзям ахвота было паглядзець гэтае цікавае, але той, што паказваў кіно, ўсё нешта стукаў у сенцах жалезнымі банкамі, мудра геліў каля машыны. Ледь дачакаліся, калі патухне зноў святло, і задрыжыць, затрасецца белае акно на сцяне. І тут неспадзеўкі ўразіў яшчэ адзін цуд. Горы раптам перавярнуліся, звіслі са столі верхам уніз. Неба і воблакі задрыжалі над імі, і конь, як муха па столі, пабег да гары нагамі, і не чалавек ехаў на ім, а ён на чалавеку, на чорнай кашлатай шапцы. Ганна, як і ўсе людзі, была так здзіўлена тым, што бачыла дасюль, што і гэта ўзяла за дзіва, якое толькі не ведала, як зразумець. Дзеці ж адразу аж завішчалі ад радасці. Віск, смех іх стаў перадавацца дарослым, з якіх той сёй, як і Ганна, стараўся яшчэ разабрацца, што ж дзеецца на сцяне. Смех, рогат усё дружнеў, дужэў. Неўзабаве ўся хата трэслася ад рогату, у якім на час зусім забылася адважная постаць чорнага конніка. Людзям было нават шкада ж, калі гэтае вясёлае відовішча на палатне раптам прапала. І вясёлы кіношнік, сам вельмі рады, што пацешыў людзей,
стаў зноў корпацца каля машыны. Неўзабаве тыя ж горы і таго ж конніка ўсе ўбачылі ўжо як трэба. Ён ехаў на кані камяністай крывой дарогаю. Это было ўжо нібы не так цікава, але хутка гісторыя загадкага каўказца зноў захапіла ўсіх. У гэту ноч, засынаючы, Ганна бачыла то хаты, што ляпіліся адна на адну, то чорнага чалавека, які ляцеў на кані, цэліўся са стрэльбы зноў, і зноў бачыла Васіля, які стаяў з маняю, як адвярнуўся ад яе, ад Ганны. Дзіўныя відовішчы кіно і тужлівай рэальнасці спляталіся, блыталіся. На момант убачыла сябе на кані. Ляціць, аж дух займае, лёгка, добра ёй, шчаслівая туліцца да адважнага чорнага конніка. Не да яго, да Васіля. Ляцяць удваіх з Васілём. Васіль, мілы мой. І тут жа абудзілася. Ледзь даўмела, дзе ляжыць. У памяць зноў унізалася. Як убачыла Васіля, як ён адвярнуўся, і Ганна ледзь не застагнала. Каб адагнаць тугу, крыўду, боль, стала знарок згадваць тое, што бачыла ў кіно. Але і тут спакою не было. Душа балела па адважным конніку, марыла аб нейкіх адважных учынках, аб прасторы, аб волі, паляцела б, не паглядзела б ні на што, каб было з кім. Цудоўныя відовішчы, якія яшчэ жылі ў ёй, звалі, вялі яе в свет цудаў. Але ўтрымаць у гэтым свеце не маглі доўга. Зноў і зноў у мары яе врывалася згадка пра Васіля. Самая дарагая надзея гразілася цяпер самай горкай стратай.